Добрый дзень. Зараз мы знаходзімся каля ўвахода ў музей слава настаўніку зала памяці Уладзіміра Сямёнавіча Караткевіча. Уже на парозе нас гасціна сустракаюць героі з твораў нашага славутага земляка. Мяне завуць Жакаў Артём, я з'яўляюся вучнем 9 класа сярэдняй школы нумар 3 горада Оршы імя Уладзіміра Сямёнавіча Караткевіча, а таксама экскурсаводам школьнага музея. Кіраўніком музея з'яўляецца настаўнік беларускай мовы і літаратуры Пруднікава Наталія Пятроўна. І вось мы ўжо ў музеі. Гэта месца, дзе ажывае гісторыя, захоўваецца памяць і ў кожным экспанаце адчуваецца след мінулых пакаленняў. Чаму вам неабходна наведаць менавіта наш музей? На гэта ёсць свае прычыны. Вы зможаце пазнаёміцца з абноўленай экспазіцыяй, прысвечаны класіку беларускай літаратуры Уладзіміру Сямёнавічу Караткевічу. Адкрыю вам сакрэт. З 1938 па 1941 год маленькі Володя вучыўся ў нашай школе, але ў старым яе будынку, які згарэў у час вайны. Толькі ў нашым музеі экскурсію для вас правядзе сам Уладзімір Караткевіч. Прыемна пазнаёміцца, а таксама яго блізкі сябар Валянцін Ждановіч. Кожны музей мае сваё так званае сэрца, каштоўныя унікальныя экспанаты. У нас захоўваюцца асабістыя рэчы пісьменніка, партфель, нататнік з ручкай, наручны гадзіннік, кнігі з уласным подпісам аўтара. Дарэчы, свой партфель Караткевіч называў кішэнным прадметам, які не ўлазіць у кішэню, і таму прыходзіцца ўвесь час яго насіць з сабой у руках. Унікальнай таксама можна назваць экспазіцыю «Зямля пад белымі крыламі», якую падараваў нашай школе фотакарэспандэнт Валянцін Ждановіч, з якім Караткевіч падарожнічаў па Палессі. Гэта выявы аб'ектаў, якія ўжо не існуюць, партрэты людзей, якіх уже няма ў жывых. Ніколі Палессе не будзе такім, якім апяваў яго Караткевіч. Гэта і памяць, і боль. А яшчэ у нашым музеі захоўваюцца малюнкі Караткевіча, афішы з яго спектакляў з аўтографамі акцёраў, успаміны сяброў і родных пісьменніка, кнігі і... Але не буду раскрываць вам усіх сакрэтаў, вы самі ўсё пабачыце. Усім вядома, што Уладзімір Сямёнавіч быў настаўнікам. Людзям гэтай ганаровай прафесіі прысвечана наступная экспозиция нашего музея «Слава наставнику». Если вы еще не знаете, кто такой Спиридон Соболь, Иван Носович, Пантелеймон Лепешинский и каким было образование на Оршанщине, тогда вам нужно поспешить именно в наш музей. Кстати, не в антикварных магазинах, а только у нас вы можете увидеть редкие книги XIX века. Как свидетельствует история, книга долгое время была символом не только мудрости, но и социального статуса. Это как нельзя точно отображает диорама, созданная по картине Богданова-Бельского у дверей школы, которая находится именно в нашем музее. Учитель – это звучит гордо. Мы гордимся прежде всего теми учителями, которые отдали свои жизни за наше светлое будущее. Это пример стойкости и героизма. Только в нашем музее, в экспозиции «На защите Родины» вы сможете увидеть макет советской зенитной пушки, личные вещи фронтовиков, письмо маленькой девочки своему отцу-летчику, а также личные вещи бывшего ученика нашей школы Александра Котова, который уже в 15 лет имел 7 правительственных наград. Особое внимание в нашем музее уделено геноциду белорусского народа. А сейчас представьте, летний вечер 21 июня 1941 года. В школах проходят выпускные, звучат звуки вальса. Где-то играет патефон, люди танцуют в парках, радуются жизни, фотографируются на память. Но все изменится ровно через несколько часов. Мирные люди из-за оккупации массово покидали свои дома, успев взять с собой только необходимое. Документы, фотографии, письма, теплые вещи, кое-что из еды. Дети успеют спрятать свою любимую игрушку. Афганистан. Еще одно слово, которое оставило глубокий след в сердце каждого человека. 2 жизни, 2 судьбы. Посетив наш музей, вы сможете узнать, почему имена 2 выпускников нашей школы увековечены на обелиске
и в книге памяти Оршанского района. Завершает экспозицию нашего музея летопись школы. Если вам интересно, где находилось довоенное здание нашей школы, которое посещал Владимир Краткевич, вы обязательно это узнаете, если посетите наш музей. Станьте частью истории, не упустите возможность увидеть все своими глазами. Мы ждем вас по адресу город Орша, улица 1 мая, дом 41, средняя школа номер 3.